Добрый дзень усім добрым людзям. Вось здаецца звычайная накрыўка багажніка Volkswagen ID4. Усё прыгожа. Ні драпін, ні ўвагнутасці. Але насамрэч гэта не так. Тут у нас было у нас ДТЗ, і машынку сюды, вось у гэтую недзе вобласць трапіла другая машынка. І тут у нас былі дзве такія ўвагнутасці. Я пэўны час пашукаў і знайшоў майстроў. Не майстроў, а майстра мне параілі. Хлапец Андруха мне параіў майстра Марка, які можа выдаляць увагнутасці без шпатлёўкі і без афарбоўкі. Тут вось зараз дакладна такі маленькі кавалачак. Тут калі прыглядзецца, калі ты ведаеш, не дзесьці вось тут, мне здаецца, і то так надта не пабачыш. Это трэба прыглядацца, каб заўважыць. Ну і стала роўна тут. Роўна, ніякіх слідоў. Гэта было не дорага адносна у параўнанні з афарбоўкай усей накрыўкі. Але калі не ведаеш, ніколі не знойдзеш. Зараз я пакажу фотаздымкі, якія былі перад гэтым зроблены. А зараз все бліскуча, белы перламутр, прыгажосць. Дзякуй пану Марку за яго ўменне і за яго залатыя рукі. Усім усяго найлепшага.